Шлях Беларусі да незалежнасці – гэта не вынік нейкай канкрэтнай падзеі. І гэта справа не аднаго дня ці месяца і нават года. Шлях Беларусі да незалежнасці расцягнуўся на стагоддзе і нават тысячагоддзе. Гэта вынік гістарычнага развіцця нашага народа і вынік трансфармацыі нашай беларускай супольнасці ў больш складаны інстытут, які і называецца дзяржавай. Ад першых дзяржаўных утварэнняў, такія як былі Полацкае княства, Тураўскае княства, і да сённяшняга дня, да сённяшняй рэспублікі Беларусь, і нават да сённяшніх складаных наддзяржаўных структур, такімі, якімі, напрыклад, з'яўляецца саюзная дзяржава Беларусі і Расіі, всё гэта шлях развіцця нашага беларускага народа. Аб тым, як Беларусь ішла да незалежнасці, паговорым сёння з вядомым беларускім гісторыкам, доктарам гістарычных навук, прафесарам, загадчыкам кафедры сягульнай гісторыі Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны Мікалаем Мікалаевичам Мязгой. Добрый день, шановны Миколай Миколаевич. Добрый день, Станислав Александрович. Добрый день, паважаныя телегледачы. Миколай Миколаевич, незалежнасць, а есть еще и термин суверэнітэт. Вот что такое незалежность с пункту гледжання системы такой вот международных адносін, с пункту гледжання политологии? И в поміж этими терминами суверэнітэт и незалежность есть якая-нибудь розница? На мой погляд, гэта тэрміны узаемазвязаныя, один без другого не існуе, но все-таки я б сказаў пра пэўнае адрозненне паміж імі. Ну, пачнем з незалежнасці. Калі мы гаворым пра незалежнасць, то маецца на ўвазе стварэнне дзяржаўнага ўтварэння, дзяржавы, якую прызналі ў міжнароднай супольнасці, якая атрымала статус суб'екта міжнародных адносін, з якім іншыя дзяржавы падтрымліваюць дыпламатычныя адносіны, заключаюць тыя ці іншыя дамоўленасці. Гэтая дзяржава можа ўваходзіць в тыя ці іншыя міжнародныя арганізацыі. Ну, калі браць наш час, перш за ўсё, это Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Напэўна, гэта важнейшы крытэрый прызнання незалежнасці, калі цябе прынялі в Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, по крайней мере, на сённяшні дзень. У сучаснай канфігурацыі прынялі в Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, і вось ты стаў сапраўды поўнасцю незалежнай дзяржавай. То есть это паняцце незалежнасці, да, прызнання того, што ты вось самастойна выступаеш як міжнародны суб'ект. Што датычыцца суверэнітэту, то калі мы гаворым пра суверэнітэт, мы перш за ўсё звяртаемся да дзяржаўнай улады. І вось тут гаворка ўжо ідзе пра тое, што дзяржаўная ўлада в дадзеным выпадку, калі мы гаворым пра нашу краіну, так, то беларуская дзяржаўная ўлада, яна мае магчымасць поўнасцю самастойна, ні ад кога незалежна ажыццяўляць кіраванне, некія функцыі свае дзяржаўныя на пэўнай тэрыторыі. То есть на той тэрыторыі, якая уяўляе сабой на сённяшні дзень Рэспубліку Беларусь, да, вось у нашых сённяшніх граніцах. Но зразумела, што для того, каб набыць сапраўдны суверэнітэт, перш за ўсё трэба набыць незалежнасць. То есть спачатку незалежнасць, умацаванне гэтай незалежнасці, атрыманне суверэнітэту і умацаванне гэта суверэнітэту. Так что это понятие близкие, взаимосвязаны, но все-таки я бы знак роўнасці паміж імі не ставіў. А может быть такое, ці может быть зараз існуюць дзяржавы, якія валодаюць суверэнітэтам, але не валодаюць незалежнасцю, ці наадварот? Можа хутчэй наадварот. То есть формально может быть незалежная дзяржава, так уваходзіць в ту ж самую Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, но з другого боку дзяржава можа в сілу тых ці іншых абставін аказацца ў моцнай залежнасці ад якой-небудзь іншай вялікай дзяржавы, да, калі это невялікая дзяржава, скажем, у эканамічным плане, да, і эканоміка падначалена інтарэсам нейкіх іншых дзяржаў. Ну, у сучасным свеце яшчэ такім важным элементам эканамічных адносін з'яўляюцца транснацыянальныя карпорацыі, да, это буйныя карпорацыі, якія могуць па свайму эканамічнаму патэнцыялу пераўзыходзіць тую ці іншую дзяржаву. Вось яны могуць эканоміку гэтай дзяржавы падначаліць сваім інтарэсам. Ну, а традыцыйна за стратай элементаў суверэнітэту в эканоміцы дзяржава, як правіла, можа патрапіць і ў палітычную залежнасць, таму што ўсё гэта ўзаемазвязана. Таму фармальная незалежнасць гэта яшчэ не азначае, што дзяржава
цалкам суверэнна і мае магчымасць праводзіць цалкам незалежную палітыку, да, органы дзяржаўнай улады гэтай дзяржавы, гэтай краіны не заўсёды маюць магчымасць цалкам самастойна вызначаць эканамічны курс, палітычны курс, культурнае развіццё. То есть у гэтым плане суверэнітэт як бы з'яўляецца частковым, непоўным, і вось ён якраз і можа быць абмежаваны нават ва ўмовах фармальнай незалежнасці. Калі мы гаворым аб незалежнасці Беларусі ці аб незалежнай Беларусі, то і нават свята, якое у нас з'яўляецца днём незалежнасці, днём рэспублікі, мы звяртаемся да падзей 20-го стагоддзя. Але разам з тым у гістарычнай літаратуры, у навуковых даследаваннях в прынцыпе даказваецца, што Беларусь мае тысячагадовую гісторыю, і не толькі гэтая земля, і не толькі наш народ, але менавіта беларуская дзяржава мае тысячагадовую гісторыю. Як стасуецца гэта? Ось, Станіслав Александрович, што яшчэ тут важна адзначыць, што на сённяшні дзень, калі гісторыкі гавораць пра канцэпцыю беларускай гісторыі, перыядызацыю беларускай гісторыі, то ў аснову якраз кладзецца развіццё нашай дзяржаўнасці, да, беларускай дзяржаўнасці. То есть гэта як бы прызнаецца самым важным элементам у гістарычным развіцці нашых зямель і нашага этноса. Но это не ўсюды так, да? То есть, калі мы берем гісторыю іншых народаў, там можа не супадаць гісторыя гэтага народа і гісторыя дзяржаўнасці гэтага народа. Так, а у нас якраз вось перыяды дзяржаўнасці пакладзены ў аснову гістарычнага развіцця. Гэта дзяржаўная канцэпцыя фактычна у нас зараз дамінуе пры вывучэнні, пры выкладанні гісторыі Беларусі. І беларускія гісторыкі абгрунтавана паказваюць, сцвярджаюць, што у нас шматвекавая ўжо гісторыя сваёй дзяржаўнасці. І звычайна да вытокаў дзяржаўнасці мы звяртаемся, гаворачы пра полацкае княства, тураўскае княства. Ну, сапраўды, полацкае княства, калі разглядаць яго гісторыю, вось у перыяд яго найбольшага росквіту, гэта была адна з буйнейшых і найбольш моцных дзяржаў у ўсходняй Европе, вось на гэтай усходнеславянскай прасторы, да, яна канкурировала с Киевом, с Новгородом, нездарма ж 3 Софии на усходнеславянских землях. И в гістарычнай літаратуры у нас з'яўляецца зараз тэрмін Полацкая Русь. Полацкая Русь, так, вось гэты тэрмін прысутні. То есть гэта ўсё паказвае, наколькі Полацк быў даволі моцным ужо дзяржаўным утварэннем на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Тое ж самае тураўскае княства, да, даволі паспяхова развівалася ў самых розных аспектах. І вось там беларускія гісторыкі і бачаць вытокі нашай дзяржаўнасці. Конечно, мы не гаворым, што гэта беларусы ў той час стваралі гэтыя дзяржавы. Не, гэта былі гістарычныя дзяржавы на нашых гістарычных землях. І далей гэтыя формы нашай гістарычнай дзяржаўнасці, яны мяняліся. Вось далей утварылася вялікае княства літоўскае. Агульна вядома, што асноўную частку яго тэрыторыі складалі ўсходнеславянскія землі, у тым ліку і беларускія землі, што культура ў многім была заснавана на беларускіх традыцыях, на дасягненнях беларускай культуры гэтай дзяржавы. Мова была старажытная, беларуская як дзяржаўная мова ў вялікім княстве літоўскім. Ось 16 стагоддзе – это час такого выдатнага росквіту культуры гэтай дзяржавы. Далей вялікае княства літоўскае апынулася ў складзе Рэч Паспалітай, вось гэтай дзяржавы двух народаў. Беларускія гісторыкі усебакова падыходзяць да вывучэння гэтага дзяржаўнага ўтварэння, адзначаючы і негатыўныя моманты знаходжання ВКЛ у складзе Рэчы Паспалітай для развіцця беларускага этноса і беларускай дзяржаўнасці. Перш за ўсё это звязваецца з тым, што мы ў значнай ступені страцілі сваю эліту нацыянальную ў сілу апалячвання той шляхты, якая жыла на беларускіх землях. Но, тым не менш, і гэты этап прызнаецца ў якасці важнага ў плане развіцці нашай дзяржаўнасці. Потым, пасля падзелаў Рэчы Паспалітай, беларускія землі аказаліся ў складзе расійскай імперіі, і ў гэты імперскі час таксама адбываліся працэсы на беларускіх землях, якія стваралі пэўны падморак для развіцця нашага этноса ў бок фарміравання нацыі і, адпаведна, у напрамку фарміравання перадумоў для ўтварэння і беларускай дзяржавы. Эканамічнае развіццё, культурнае развіццё і той жа капіталізм, у які мы разам з расійскай імперіяй уступілі, гэта, напэўна, важнейшая перадумова для того, каб менавіта нацыя ўжо сфарміравалася як вышэйшы этап у развіцці любога этнасу. І вось гэта былі нашы такія гістарычныя формы дзяржаўнасці. Вось на працягу стагоддзяў яны развіваліся, мяняліся іх формы. Ну і
што вось як бы адметна для беларусаў, што яны на працягу сваёй гісторыі аказаліся ў дзяржавах шмат этнічных, жылі па суседству з самымі рознымі народамі, і гэта, напэўна, моцна паўплывала на наш менталітэт, выпрацоўваліся такія нашы рысы нацыянальныя, як уменне ужывацца з іншымі народамі, вось тая самая талерантнасць, да, цярпімасць да розных думак, да людзей розных канфесій, розных нацыянальнасцей. І вось такімі мы ўвайшлі ўжо ў 20-е стагоддзе. Ну, тут трэба абазначыць, што гэтыя дзяржаўныя гістарычныя формы нашай дзяржавы, яны давалі магчымасць і прайсці праз такія заканамернасці гістарычнага шляху, тому што абавязкова трэба было прайсці праз феадалізм. Да? Вот вы узгадалі праз капіталістычную стадыю, і то есть наша дзяржава у гістарычнай формы гэтыя все крокі прайшла. Так, безумоўна, Станіслав, то есть для развіцця кожнай нацыі, кожнай дзяржавы ёсць свае заканамернасці гістарычныя. Ні адзін этнас не стаў адразу нацыяй. Да, ён праходзіў там нельга было пераскочыць. Так, праз пэўныя этапы, і беларусы таксама лагічна рухаліся вось у гэтым напрамку. Михайлович, ну вот вы узгадали про перший форум нашей державности Полацкае княства. И зараз есть у навуковых колах сур'ёзная дискуссия. Вот наколькі Полацкае княства, на ваш погляд, з'яўлялася незалежнай і суверэннай? Потому что з одного боку мы говорим про старажытную Русь, так? А з іншого боку мы все-таки говорим про то, что Полацкае княство по сутнасці было незалежным. Ну, зноў мы вяртаемся да незалежнасці і суверэнітэта, да гэтага пытання, но тут трэба ўлічваць, што гэта ж быў час, калі дзяржавы фарміраваліся не як нацыянальныя ўтварэнні. І тут Полацкае княства не было выключэннем. І, канешне, мы яго можам разглядаць як частку агульнай дзяржавы ўсходніх славян, таму што былі дынастычныя сувязі паміж тымі князямі, якія кіравалі, знаходзіліся ў розных частках старажытнай Русі. Но пры гэтым Полацк ажыццяўляў у вялікай ступені незалежную ад Кіева палітыку. Былі перыяды, калі Кіеву удавалася Полацк цалкам падначальваць, но тыя, хто ведаюць гісторыю, разумеюць, што это былі даволі кароткія перыяды. Асноўная частка гісторыі Полацкага княства – гэта частка, калі полацкі князь меў магчымасць сам вызначаць і ўнутраную, і знешнюю палітыку, і в тым ліку і сутыкненні з Кіевам былі даволі значныя на працягу гісторыі Полацкага княства. Таму тут такі дыялектычны працэс, як бы дваістасць, то есть з аднаго боку нельга адмаўляць, што Полацк гэта як бы элемент, частка дзяржаватворчых працэсаў у рамках усходнеславянскай супольнасці некай, но з другога боку мы можам гаварыць, што гэта на працягу асноўнай часткі гісторыі існавання Полацкага княства дастаткова незалежная дзяржава са сваёй палітыкай, са сваёй, в прынцыпе, дынастыяй на працягу большай часткі зноў жа існавання гэтай дзяржавы. Адсюль і падставы для беларускіх гісторыкаў гаварыць пра Полацкае княства як пачатак менавіта дзяржаўнасці на беларускіх землях і звязваць гэта з гістарычнымі формамі беларускай дзяржаўнасці. Михайлович, вы слушна адзначылі, што перыяд знаходжання беларускіх зямель у складзе Расійскай імперыі дае падставу лічыць, што Расійская імперыя таксама форма беларускай дзяржаўнасці, так, па сутнасці. І менавіта ў гэты час, у 19 стагоддзі, у рамках Расійскай імперыі фарміруецца беларуская нацыя. То есть на змену народнасці прыходзіць нацыя. І потым гэтая нацыя на пачатку 20 стагоддзя сфармуліруе такую ідэю і увасобіць яе жыццё у выглядзе фарміравання нацыянальнай дзяржавы. Ну, тут, конечно, важна зразумець, якая розніца паміж народнасцю і нацыяй, і чаму, калі, пры якіх абставінах беларуская ўжо нацыя здолела сфарміраваць сваю уласна беларускую дзяржаву. На мой погляд, мы можам ужо дзесьці там з 1880-х гадоў гаварыць аб значным росце беларускай нацыянальнай самасвядомасці. І, па сутнасці, фарміраванне нацыянальнай самасвядомасці – гэта важнейшае, што адрознівае ўжо менавіта нацыю, гэты вышэйшы ўзровень. То есть, калі чалавек свядома звязвае сябе з пэўным этнасам, лічыць сябе яго часткай, што людзі бачаць тое агульнае, што іх аб'ядноўвае і што іх аддзяляе ў той жа час ад прадстаўнікоў іншых этнасаў. Ну і паколькі мы з вами ўжо прыгадалі капіталізм, то для нацыі яшчэ важна, што людзі звязаны ў яе рамках агульнай эканамічнай
прасторы. То есть капіталізм сфарміраваў агульную эканамічную прастору, і вось беларускія губерні в складзе расійскай імперіі утваралі па сутнасці тую тэрыторыю, дзе былі наладжаны вельмі цесныя эканамічныя сувязі. Канешне, да гэтых сувязей актыўна далучаліся і прылегаючыя да тэрыторыі, якія мы цяпер не лічым беларускімі губернямі, это уласна там расійскія, ці прыбалтыйскія, ці украінскія губерні. Но вось такое ядро і эканамічнае сфарміравалася в гэты час. І калі сфарміравалася нацыя, то з'яўляецца і ідэя аб тым, што, магчыма, гэтая нацыя мае права, магчымасць сфарміраваць сваю дзяржаву. Вось яшчэ ў тым самым 19 стагоддзе была сфармулявана канцэпцыя, згодна якой нацыі падзялілі мыслителі таго часу на гістарычныя і негістарычныя. То есть гістарычныя — гэта тыя, якія могуць стварыць сваю нацыянальную дзяржаву. Маюць такі патэнцыял. Не магчымасць, патэнцыял такі маюць для стварэння сваёй дзяржавы. І вось беларусы паступова на папярэдніх этапах свайго развіцця, і тым больш у 19 стагоддзі, калі паспяхова развівалася ўжо і культура беларуская нацыянальная, мова беларуская фарміравалася, і тая ж эканоміка, і так далей, пра што мы з вами ўжо пагаварылі, таксама пачалі паступова ствараць патэнцыял для таго, каб заявіць аб сваім праве, аб магчымасці стварыць сваю нацыянальную дзяржаву. Моцны штуршок гэтаму дасць Першая сусветная вайна. Вось гэтай самаідэнтыфікацыі беларусаў. Миколаевич, так ад чаго не хапала беларусам у рамках Расійскай імперыі? І гэта ж ідэя, яна не была аднамомантнай, то есть не адразу захацелі это незалежную дзяржаву. Безумоўна, Станіслав Александрович, за один момант ідэя сваёй дзяржавы не нараджаецца, то есть перадумовы фарміруюцца паступова. Для этого, каб гэта ідэя з'явілася, патрэбна, каб узнікла свая нацыянальная эліта, якая будзе гэтую ідэю адстойваць. У беларусаў, канешне, у гэтым плане былі вялікія праблемы, таму што беларускі этнас з аднаго боку адчуваў уздзеянне паланізацыі, з другога боку русифікацыі. Гэта запавольвала фарміраванне нацыянальнай эліты. А Расійская імперія все-таки яна цэнтральнымі ўладамі пазіцыянировалася як імперія, у якой галоўную ролю адыгрываюць рускія, хаця была і канцэпцыя трохадзінага народа, што побач з рускімі в рамках гэтай імперіі важную ролю адыгрываюць маларосы і беларусы, украінцы і беларусы. Стандарт все одно был великорусский. Но стандарт, конечно, все равно был великорусский. Таму у перш за ўсё беларуская інтэлігенцыя, якая паступова на мяжы 19-20 стагоддзя фарміравалася, і зараджаецца ідэя аб тым, што вось гэты беларускі этнас, гэтая новая маладая нацыя можа прэтэндаваць на некае дзяржаўнае самавызначэнне. Конечно, не адразу прыйшлі да ідэі цалкам незалежнай дзяржавы, і калі паглядзець далей, нават тыя падзеі, якія ўжо адбудуцца пасля Першай сусветнай вайны, пасля рэвалюцыі кастрычніцкай у Расіі, взяць той жа першы усебеларускі з'езд, то там жа далёка не адразу гучалі ідэі стварэння цалкам незалежнай Беларусі. Спачатку была ідэя некай аўтаноміі, самакіравання ў рамках той жа расійскай дзяржавы, правда, ўжо другой дзяржавы, не Расійскай імперіі, а Расійскай федэратыўнай дэмакратычнай рэспублікі. То есть, по сутнасці, Расійская імперія стала калыскай будучай беларускай дзяржаўнасці. Напэўна, і не толькі беларускай. То есть з гэтай імперіі пачалі пасля падзей 1917 года выходзіць пэўныя тэрыторыі, народы, якіх сталі заяўляць аб сваёй праве на незалежнасць, і якія ўжо стварылі патэнцыял в рамках гэтай імперіі, развіваючыся в рамках гэтай імперіі для того, каб свае дзяржаўныя ўтварэнні збудаваць. Так а чого не хапала? Вот такое пытанне. Чого не хапала? Напэўна, все-таки самабытнасць, яна праяўлялася все больш і больш, і з'яўлялася адчуванне, што побач жывуць, блізкія людзі, но все-таки яны чымсьці адрозніваюцца. І вось я тут уже пригадывал уздзеянне Першай сусветнай вайны, і ў сувязі з Першай сусветнай вайной трэба сказаць пра бежанства з тэрыторыі Беларусі ў цэнтральныя расійскія губерні. І вось тыя людзі, якія прыбылі туды, у глыбінныя раёны Расіі, яны маглі параўнаць сябе з тымі, хто там жыў. І вось тут якраз і з'явілася разуменне этих адрозненняў. Здаецца, мова блізкая, но не зусім такая, традыцыі блізкія, но не зусім такія, все праваслаўныя, но зноў жа там некія адрозненні ў нейкіх мясцовых культах.
ёсць, да, што і тыя людзі, якія там жывуць, все-таки глядяць на тых, хто прыехаў, як на некіх іншых. То есть вось гэтае адрозненне свой-чужы, яно тут праявілася. І потым гэтыя ідэі, калі яны вярталіся, да, яны ў многім прыносілі і сюды. Чаго не хапала, ну, магчыма, ва ўмовах распада расійскай імперіі, вось гэтых рэвалюцыйных патрасенняў, яшчэ хацелася і некай стабільнасці. То есть там грамадзянская вайна пачынаецца, да, вось гэтыя пастаянныя сутыкненні, вельмі вострыя канфлікты. А магчыма, калі мы вось створым сваю дзяржаву, ну, нас гэта ўсё мінуе, вось мы дасягнем некай стабільнасці. Магчыма, будуць, да, больш спрыяльныя ўмовы для развіцця нашай культуры, нашай мовы, калі вось не будзе гэта дамінавання вялікарускага элемента, як гэта было ў расійскай імперіі. В эканамічным плане, мне здаецца, тут вялікіх прычын, да, выходзіць з расійскай імперіі ці будаваць нейкія ідэі стварэння сваёй дзяржавы не было, таму што, ну, эканоміка Беларусі развівалася як бы не горш, не лепш, чым в астатніх губернях той же расійскай імперіі. І ў адрозненне ад сучаснасці не было такіх цесных сувязяў эканамічных, ну, вы узгадывалі ввогуле пра транснацыянальныя карпорацыі, да? То есть... Конечно, час быў зусім іншай такой звязкі вельмі цеснай усёй тэрыторыі расійскай імперіі ў адзін эканамічны комплекс яшчэ не было. То есть было некалькі там рэгіёнаў, да, яна была разбіта. Што цікава, калі ж бальшавікі прыйдуць да ўлады, то яны ж таксама спачатку будуць дзяліць тэрыторыю былой расійскай імперіі на вобласці, зыходзячы перш за ўсё з іх эканамічнай блізасці. Тая ж наша заходняя вобласць, она будзе створана перш за ўсё па эканамічнаму прызнаку. Тут этнічны фактор ніякай ролі іграць не будзе. Увогуле вельмі цікава, што беларуская дзяржава зарадзілася ў нетрах расійскай імперыі, і затым уже савецкая Расія, ну, скажем так, зрабіла вельмі шмат для того, каб узнікла першая форма беларускай нацыянальнай дзяржаўнасці БССР. Гэты працэс быў даволі складаны, так, стварэння БССР, і там склалася адразу некалькі фактараў, ці супала некалькі фактараў, якія і прывялі да таго, што, ну, БССР стала рэальнасцю. То есть, ну, перш за ўсё, гэта тое, аб чым мы ўжо трошкі пагаварылі, то есть фарміраванне сярод саміх беларусаў патэнцыяла для стварэння сваёй дзяржаўнасці, фарміраванне той самай нацыянальнай ідэі, нацыянальнай эліты, нацыянальнай свядомасці. Так, вось гэта адзін з важнейшых фактараў, які абумовіў, што паўстала пытанне аб стварэнні беларускай дзяржаўнасці. Далей адзначым палітыку саміх бальшавікоў. То есть яны ішлі да ўлады, і адзін з іх лозунгаў быў гэта права нацыі на самавызначэнне. Гэта было прапісана ў праграмных дакументах бальшавіцкай партыі. Ну і прыйшоўшы да ўлады, умоўна кажучы, як бы трэба было выконваць тое, што прапісалі, тое, што паабяцалі, хаця там былі пэўныя нюансы. Бальшавікі не былі прыхільнікамі распаду расійскай імперіі. Яны былі дзяржаўнікі, і той жа Владимир Ильич Ленин, ён імкнуўся максімальна захаваць тэрыторыю расійскай імперіі. Но лозунг быў кінуты в масы аб праве на самавызначэнне, таму што трэба была падтрымка нацыянальных ускраін. І праз гэты лозунг гэтую падтрымку бальшавікі разлічвалі атрымаць, і в прынцыпе яны яе і атрымалі. І яшчэ быў адзін такі міжнародны, да, актор, які той жа лозунг фактычна вылучыў. Гэта краіны Антанты. На завяршальным этапе Першай сусветнай вайны яны ваявалі супраць шматнацыянальных імперій, аўстра-венгерскай, перш за ўсё, імперіі. І вось разлічвалі, што гэтым лозунгам яны падарвуць унутраную стабільнасць сваіх праціўнікаў у Першай сусветнай вайне. І вось 1917-18 год гэта на міжнароднай арэне вельмі папулярны лозунг права нацыі на самавызначэнне. Тут фактычна бальшавіцкі лозунг самавызначэння з лозунгам прэзідэнта Злучаных Штатаў Вудра Вільсана канкурировал. Да, то есть яны былі ўзаемазвязаны. Гісторыкі лічаць, што 14 пунктаў Вудра Вільсана, сярод этих 14 пунктаў шмат што гаварыла пра тое самае вызначэнне. Гэта быў як бы адказ Антанты на пазіцыю бальшавікоў у гэтым пытанні. То есть з гэтага боку як бы ідзе такая падтрымка права нацыі на самавызначэнне, то есть міжнародныя ўмовы складваюцца спрыяльна для того, каб фарміраваліся нацыянальныя дзяржавы. Ну і ў нашым выпадку бальшавікі палічылі, што для іх утрымаць вось гэтыя тэрыторыі ў складзе некай
адзінай будучай расійскай дзяржавы можна праз стварэнне савецкіх рэспублік. То есть, и тут как бы сумяшчалася два их имкнения. То есть, с одного боку, это имкнение захаваць свою уладу на максимально вялікай тэрыторыі, якая раней уваходзіла ў склад Российской империи. С другого боку, як бы ажыццявіць гэтае самае права на самавызначэнне. То есть формально ствараецца незалежная Советская Беларусь, там Советская Украина, да, но реально гэтыя тэрыторыі находятся под контролем советской улады, по сутнасці бальшавіцкай партыі, потому что ясно, что мясцовыя камуністы дзейнічаюць по указаниях, якія прыходзяць з Москвы. И вось таким чынам і з гэтага пункту гледжання для беларусаў узніклі спрыяльныя умовы, каб стварыць сваю дзяржаўнасць. І вось супадзенне ўсіх гэтых фактараў яно і вядзе да таго, што абвяшчаецца наша Савецкая Беларуская Рэспубліка. Ну а тут яшчэ вайна з Польшчай пачыналася, і Ленін палічыў карысным стварэнне нашай Савецкай Беларусі як такога буфера, які будзе аддзяляць Советскую Россию от Польши, потому что тады в конце 1918, початку 1919 года российский советский урад войны с Польшей не хотел. Большевикам хапала фронтов громадянской войны, еще один фронт им не потребный был, тому такая идея возникла отделиться, отгородиться от Польши таким буферным утворением, как позбегнуть возникновения нового фронта, новой войны. То есть, фактично мы говорим об тым, что, як вы адзначылі, что многие народы мелі магчымасць стварыць дзяржаўнасць, але не мелі патэнцыял. Вот у беларусаў з'явілася і магчымасць, і патэнцыял для стварэння гэтай дзяржавы. Так, склаліся спрыяльныя умовы, і патэнцыял у нас уже быў, і вось гэта все реализовалось. То есть БСР становится першай формай нашай нацыянальнай дзяржаўнасці. І гэтая дзяржава існавала з 1919 года аж до 1991 года. Узнікае пытанне: БССР, наколькі яна з'яўлялася суверэннай дзяржавай? Ну, давайте мы адразу выделим у гісторыі БССР некалькі этапаў, да? Некалькі этапаў. Спачатку невялічкі этап до 1922 года, калі яна ўвайшла ў склад Савецкага Саюза. На гэтым этапе можна гаварыць про такую умовную незалежность и частковый суверенитет Советской Беларуси. То есть она была абсолютно особной державой, ну формально. Формально была так, особная держава, не было Советского Союза. Суверенитет, конечно, был обмежован, потому что пытанні знешняй палітыкі, абароны, фінансаў, там стратэгічнае эканамічнае пытанні, все гэта было звязано з савецкай Россией, и, конечно, самостойно Советская Беларусь вырашаць гэтыя пытанні не могла. Ну и як держава наш была зусім невялічкая. Мы не блытаем з сучаснай Беларусью, з яе тэрыторыі, а тады гэта 6 уездаў былой Мінскай губернии. Все это 1,5 мільёна насельніцтва. Усяго. И, конечно, такой маленькой державе складана было ўвогуле гаварыць аб некім поўным суверэнітэце. Тут яшчэ і неспрыяльныя знешнія умовы, патрэбна оборона, падтрымка з боку расійскай чырвонай арміі, каб адстойваць гэтую самую незалежнасць. І пры гэтым паступова БССР яна змагла дасягнуць пэўных поспехаў у справе умацавання сваёй незалежнасці. Ну, зразумела, што савецкая Расія яе адразу прызнала з моманту утварэння, но былі прэцэдэнты, калі і дастаткова вялікія заходнія дзяржавы прызналі Савецкую Беларусь як незалежную дзяржаву. Сярод іх першай была Польшча. Згодна з Рыжскім мірным дагаворам 1921 года, тыя бакі, якія падпісалі гэты дагавор, прызналі незалежнасць Беларусі. В тых рэальных умовах, зразумела, гаворка ішла менавіта пра БССР, пра Савецкую Беларусь. Ну, а паколькі Польшча падпісант гэтага дагавора, то як краіна, падпісаўшая гэты дагавор, яна юрыдычна прызнала БССР як незалежную дзяржаву. Нашага пасольства ў Варшаве не было, як і польскага ў Мінску не было, но польскія дыпламаты ў 1921-1922 годах рабілі прапановы Мінску аб адкрыцці там нейкіх дыпламатычных прадстаўніцтваў. Ну,
кароткі прамежак часу вельмі хутка ўжо ўтварыўся Савецкі Саюз, і гэтыя праекты не былі рэалізаваны, а палякі прапановвалі па аналогіі з украінскай ССР, там Харкаў тады быў сталіцай украінскай ССР, у Харкаве было польскае посольство, и, адпаведна, у Варшаве было посольство Украинской Советской Республики. Ну, у нас до гэтага справа не дайшла, да, просто не паспелі. І другая, дастаткова вялікая дзяржава, якая юрыдычна прызнала незалежнасць БСР, гэта Германія. У лістападзе 1922 года Германия подписала с советскими республиками пагадненне, згодна з якім Рапальскі договор, які дзейнічаў паміж Расіяй і Германіяй, ён пашыраўся на советскія рэспублікі, в тым ліку і на БСР. І Германія юрыдычна прызнала існаванне БСР як незалежнай дзяржавы. Правда, зноў жа нашага пасла у Берліне не было, а па сумяшчальніцтву функцыі прадстаўніка БСР выконваў Мікалай Крістінскі, які быў паслом Савецкай Расіі ў Германії. Ну, Михайло, что треба просто обозначить для наших глядачов, які не так глибоко погружені у історичний процес вивчення історії, що ми говоримо зараз о Германії демократичній, об Веймарській республіці. До нацизму ще там більше, ніж 10 років. От, і Крістінський уручив довірчі грамоти як посол, ну, паўпрэд в Советской России, да, это называлось як паўпрэд в тым ліку і Советской Беларусі, і фармальна ён выконваў ролю нашага прадстаўніка ў Германії. То есть БСР як бы замацавалася да ў пэўнай ступені як незалежная дзяржава. І потым з утварэннем ужо Савецкага Саюза тыя устаноўчыя дакументы, якія стварылі гэтую дзяржаву, мелі на ўвазе, што знешняя палітыка яна цалкам будзе перададзена цэнтру, то есть у Москву. І ясна, што пасля гэта БСР перастала выступаць на міжнароднай арэне як самастойная сіла, в тым ліку і наркамат замежных спраў БСР спыніў сваю дзейнасць. А вось вяртанне БСР да міжнароднай дзейнасці адбылося ўжо ў гады Другой сусветнай вайны. А в 1944 годзе былі ўнесены паправкі ў Канстытуцыю Савецкага Саюза і ў Канстытуцыю Советских республик, якія давалі ім магчымасць выходзіць на міжнародную арэну і займацца міжнароднай дзейнасцю. І было створана міністэрства, ну не міністэрства, да яшчэ наркамат замежных спраў БСР. Ну і што важна і цікава для гамельчан, што гэтыя змены ў Канстытуцыю уносіла сесія Верховнага Савета БСР, якая працавала ў нас у Гомелі, да, яшчэ Мінск не быў вызвалены. І вось пасля гэтага мы зноў фармальна выйшлі на міжнародную арэну. І кульмінацыяй гэтага выхаду можна лічыць тое, што БСР прыняла ўдзел у устаноўчай канферэнцыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый у красавіку-чэрвені 1945 года, і мы сталі адной сярод 50 краін, якія з'яўляюцца зааснавальнікамі гэтай самай аўтарытэтнай міжнароднай арганізацыі. Кісялёў, наш нарком замежных спраў, падпісаў статут Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну, весь гэты час ад утварэння Савецкага Саюза і да ўтварэння наркамата замежных спраў БСР нейкія формы суверэнітэта тым не менш захоўваліся. То есть можна гаварыць аб нейкім абмежаваным суверэнітэце? У рамках жа Савецкага Саюза па Канстытуцыі той жа савецкай, па іншых заканадаўчых актах было размежаванне функцый цэнтра і функцый, якія заставаліся ў ведзенні савецкіх рэспублік. Ну, напэўна, і нашы тэлегледачы ведаюць, што Владимир Ленін ён адхіліў сталінскі праект аб тым, што все савецкія рэспублікі павінны ўвайсці ў склад Савецкай Расіі як аўтаномнай. Тады, канешне, аб ніякім суверэнітэце гаварыць не прыходзілася. Но паколькі быў рэалізаваны ленінскі план стварэння вось такой федэратыўнай дзяржавы, то за саюзнымі рэспублікамі спачатку даволі значныя паўнамоцтвы засталіся. Так, паступова Савецкі Саюз будзе эвалюцыянировать ад федэратыўнай дзяржавы ў бок унітарнай дзяржавы. Но вось 20-е гады, 30-е гады гэты працэс быў яшчэ далёк не завершаны, і пра некія элементы суверэнітэту ў вырашэнні шэрагу пытанняў эканамічных, сацыяльных, там культурнае развіцця БСР як дзяржавы мы можам гаварыць, ёсць для гэтага падставы. Ну, 1991 год – это год, калі вот эти понятия, якія мы разбирали, суверэнітэт і незалежнасць, яны супалі. Вот у якіх умовах адбывалася атрыманне незалежнасці Беларусі ў сучаснай форме, у выглядзе сучаснай Рэспублікі Беларусь?
Ну, працэс быў звязаны з тым, што перажываў Савецкі Саюз у той час. То есть на момант перабудовы, ініцыятарам якой Міхаіл Гарбачоў выступіў, стала відавочна, што ў сваім ранейшым выглядзе Савецкі Саюз ужо не можа захоўвацца. Трэба было рэфармаваць гэтую дзяржаву, і спробы рэфармавання былі зроблены, спробы падпісання новага саюзнага дагавора, выпрацоўкі, падпісання новага саюзнага дагавора. Аднак гэты працэс рэфармавання ён не атрымаўся. То есть рэфармаваць Савецкі Саюз не ўдалося, і як вынік распад гэтай дзяржавы на рэспублікі. І вось распад Савецкага Саюза, ён, канешне, стаў тым фактарам, які і прывёў да ўтварэння суверэннай незалежнай Рэспублікі Беларусь нашай сучаснай. Но зноў жа, да чаго мы павінны вярнуцца, што для таго, каб гэтая рэспубліка утварылася як незалежная суверэнная, павінны былі быць сфарміравацца умовы. І гэтыя умовы фарміраваліся. Гэта эканамічны патэнцыял. Вядома, што БСР была адной з найбольш развітых індустрыяльных рэспублік у рамках Савецкага Саюза, што беларуская сельская гаспадарка зноў жа была адной з вядучых у рамках Савецкага Саюза, што Беларусь была адным з буйнейшых навуковых цэнтраў у Савецкім Саюзе. То есть вось тады яшчэ ва ўмовах да Савецкага Саюза пасляваенна фарміраваўся той эканамічны, культурны, тэхнічны патэнцыял, навуковы патэнцыял, на які магла абаперціся гэтая новая незалежная дзяржава. І калі распад Савецкага Саюза стаў фактам, то мы аказаліся як бы не на пустым месцы, а ў нас ужо была тая база, на аснове якой можна было будаваць абсалютна ўжо суверэнную, незалежную нашу сучасную дзяржаву, Рэспубліку Беларусь. Вот у нас ёсць дата 27 ліпеня, калі абвясцілі суверэнітэт нашай дзяржавы. Ну, фактычна, толькі ў 91-м годзе мы сталі незалежнымі. Вот гэты год, што это за год? Можна сказаць, што это быў пераходны год для Савецкага Саюза і для нашай краіны, год такого пошуку. То есть альтэрнатыва такая існавала, удасца захаваць Савецкі Саюз, не удасца захаваць Савецкі Саюз. Будзе ён рэфармаваны, не будзе ён рэфармаваны. Калі будзе разбурацца гэтая адзіная дзяржава, як гэта будзе адбывацца, в якіх формах, якія сувязі захаваюць паміж сабой саюзныя рэспублікі былыя. І, напэўна, важнейшае дасягненне гэтага года заключалася ў тым, што вось гэты развод з саюзных рэспублік, ён все-таки у цэлым у рамках Савецкага Саюза і ў прыватнасці, што датычыцца нашай Беларусі, адбыўся мірным шляхам. То есть нас не напаткала в Савецкім Саюзе трагедыя Югаславіі, распад якой суправаджаўся страшнымі крывавымі канфліктамі, войнамі. Микола Ильич, Беларусь пасля 1991 года з'яўляецца актыўным удзельнікам шматлікіх інтэграцыйных структур. Больш того, зачастую нават ініцыятарам з'яўляецца. Беларусь з'яўляецца удзельніцай Содружества незалежных дзяржаў. Беларусь актыўна развівае саюзную дзяржаву Беларусі і Расіі. Вот наколькі тут ёсць супадзенне ці разыходжанне паміж сапраўднай незалежнасці, ці, можа быць, тут ёсць нейкія элементы страты суверэнітэту? Давайте мы да СНД спачатку вернемся. Все-таки адтуль пачыналася. Калі мы почитаем беловежские пагадненні, то там намячалася стварэнне, ну, на мой погляд, як мінімум канфедэрацыі. То есть там гаварылася пра роўныя правы ўсіх грамадзян вось гэтых новых незалежных дзяржаў на іх тэрыторыі, незалежна ад іх грамадзянства, там нацыянальнай прыналежнасці і гэтак далей. Там гаварылася пра каардынацыю знешняй палітыкі. Больш таго, там гаварылася пра агульнае камандаванне фактычна ўзброенымі сіламі і нават пра агульны кантроль над ядзернай зброяй з тых дзяржаў, якія ўтвараліся. Між іншым, такі цікавы момант, што як месца падпісання белавежскіх пагадненняў там стаяць не Віскулі, не Белавежская пушча. Там пазначаны Мінск як месца падпісання белавежскіх пагадненняў. Але мы з вами ведаем, што далей атрымалася тое, што атрымалася. Што СНД не стала тым, чым яно, напэўна, планавалася. Задумвалася тымі людзьмі, якія яго стваралі. То есть пайшло не ўмацаванне сувязей паміж рэспублікамі, а хутчэй
вось гэты дагавор і гэтае міждзяржаўнае аб'яднанне стала такой формай, якое дазваляла рэспублікам больш-менш мірна, спакойна разыходзіцца, будаваць свае незалежныя дзяржавы, пазбягаючы вострых канфліктаў паміж сабой. Так, былі нейкія дэкларацыі аб супрацоўніцтве, аб агульнай знешняй палітыцы, но мы бачым, чым далей, тым менш вось гэта агульнага, гэтай каардынацыі, гэтай узгодненасці станавілася. І в такой сітуацыі цалкам лагічна стала тое, што тыя дзяржавы, якія імкнуліся да аднаўлення больш цесных сувязей, да новай інтэграцыі на новай ужо аснове, як суверэнныя дзяржавы, пачалі шукаць вось шляхі гэтай новай інтэграцыі, паглыблення супрацоўніцтва паміж сабой. І ў варыянце Беларусі, России вось таким варыянтам якраз і стала саюзная дзяржава. Это уникальный, по сутнасці, эксперимент, потому что раней в свете подобного аб'яднання дзяржаў не было. Па-першае, што адразу кідаецца ў вочы, што саюзная дзяржава – гэта дзяржава, якую утвараюць дзве, зноў жа, дзяржавы, прычым розныя па памерах, так скажем. Да, Россия значна пераўзыходзіць Беларусь па тэрыторыі, па насельніцтву, па эканамічнаму патэнцыялу, гэта відавочна. Вось тут цікава, да, як вось гэтыя дзяржавы з рознай сваёй вагой в розных галінах і абласцях будуць паміж сабой супрацоўнічаць. Далей дзве дзяржавы суверэнныя і ў той жа час адна саюзная дзяржава. То есть як гэта сумяшчаецца. Даводзілася удзельнічаць там у сустрэчах з расійскімі экспертамі, тымі людзьмі, якія займаюцца гэтым пытаннем. І што цікава, яны пастаянна падкрэсліваюць, што ледзьве не галоўнай перадумовай поспеху развіцця саюзнай дзяржавы, далейшай інтэграцыі Беларусі і России з'яўляецца тое, што абедзве удзельніц саюзнай дзяржавы яны захоўваюць свой поўны суверэнітэт. І яны пастаянна падкрэсліваюць, што калі б Россия паспрабавала замахнуцца на суверэнітэт Беларусі, то гэта па сутнасці прывяло б да пахавання самой ідэі саюзнай дзяржавы. Таму хоць і ёсць саюзная дзяржава, но Беларусь в рамках яе захоўвае свой суверэнітэт, сваю незалежнасць, выступае як самастойны удзельнік усіх міжнародных працэсаў, арганізацый, вось тых жа арганізацый, вы ўжо сказалі, да, што яна удзельніка многіх арганізацый з'яўляецца. Таму тут наш суверэнітэт, ён цэнтральны элемент яго захавання ў рамках усіх інтэграцыйных працэсаў, якія адбываюцца на полі саюзнай дзяржавы. Но, з другога боку, канешне, раз у нас саюзная дзяржава, то мы павінны узгадняць Беларусь і Россия і асноўныя некія элементы знешняй палітыкі, і асноўныя элементы абароннай палітыкі. І адпаведныя дакументы, яны пастаянна прымаюцца, там агульная ваенная дактрына, да, агульныя напрамкі знешняй палітыкі. І тут ідзе каардынацыя для таго, каб узгодненымі дзеяннямі дзве дзяржавы адстойвалі тое, што важна для іх абоіх на міжнароднай арэне і разам забяспечвалі сваю бяспеку. Ну, я ўжо не гавару там пра эканамічнае супрацоўніцтва, тут відавочна. Ну, яшчэ саюзная дзяржава, чым важна, што людзі павінны бачыць, што і для простага чалавека гэта прыносіць, да, некія карысць пэўную, да, то есть ёсць магчымасць тымі ж сацыяльнымі дабротамі расіянам Беларусі карыстацца, беларусам в расіянам, то есть каб было відавочна, што это для простага чалавека, а не просто некая палітычная дэкларацыя. Микола Павлович, а вот як вы думаеце, захаванне гістарычнай памяці адыгрывае нейкую ролю у захаванні і развіцці, падтрыманні незалежнасці нашай краіны? Станіслав Ильич, ну, па-першае, напэўна, гістарычная памяць гэта тое, на падставе чаго фарміруецца сама ідэнтыфікацыя нацыі. Калі мы не будзем ведаць сваю гісторыю, не будзем памятаваць сваю гісторыю, то мы страцім вось такі пэўны генетычны код, які нас адрознівае як беларусаў ад прадстаўнікоў іншых нацый. І без захавання гістарычнай памяці, у тым ліку і аб тым, які шлях прайшло наша дзяржаўнае будаўніцтва, цяжка гаварыць аб існаванні нашай нацыі і, адпаведна, аб існаванні нашай нацыянальнай дзяржавы, якая на сённяшні дзень існуе. Таму гістарычная памяць, яе ўмацаванне, фарміраванне гістарычнай памяці беларусаў такой, якая адпавядае нашым нацыянальным інтарэсам, да, якая садзейнічае умацаванню нашага суверэнітэта, гэта тое, без чаго немагчыма ўмацаванне нашай дзяржаўнасці, яе далейшае развіццё. І тут вось на нас, як на гісторыку, якраз вялікай адказнасці складаецца. То есть фактычна наша гістарычная спадчына
якая з'яўляецца асновай нацыянальнай памяці, можа разглядацца як нейкі падмурак незалежнасці нашай дзяржавы, як фактор нацыянальнай бяспекі. Безумоўна, Станіславович, любая дзяржава выпрацоўвае яшчэ, акрамя іншага, сваю ідэалогію. І безумоўна, што ў аснове ідэалогіі любой дзяржавы, у тым ліку і нашай дзяржавы, ляжыць тое, што было ў яе гісторыі. То есть самыя важныя нейкія падзеі, тое, што агульна прынят грамадствам, в дадзеным выпадку, беларускім грамадствам, вось на гэтым будуецца ідэалогія. Ідэалогія вызначае напрамкі развіцця нашай дзяржавы, наша грамадства. І таму вось апасрэдавана прыходзім да таго, што там гістарычная памяць, яна тое, што і накіроўвае ў значнай ступені, куды мы будзем рухацца, як будзе развівацца наша грамадства, як будзе далей будавацца наша дзяржава. Шановныя сябры, а я нагадаю, што ў нас з вами ёсць магчымасць для інтэрактыўнай сувязі. Вы можете задаваць пытанні, ну і атрымайце кваліфікаваны адказ. Шановны Миколай Николаевич, тут до нас поступило пытанне, якое напрамкі звязана з той праблемай, якую мы абмяркоўваем, і яно звязана менавіта з датай. Дзень незалежнасці у Беларусі святкуецца 3 ліпеня. Чаму менавіта гэтая дата? Ці былі нейкія альтэрнатыўныя варыянты? Станіслав Александрович, калі пастарацца, можна пашукаць нейкія альтэрнатыўныя даты, скажем, калі вярнуцца да вытокаў нашай нацыянальнай дзяржаўнасці, так, то, паколькі Рэспубліка Беларусь пазіцыяніруе сябе як правапрыемніца БСР, можна разглядаць дату, напрыклад, 1 студзеня, калі была абвешчана савецкая Беларусь. Была прынята дэкларацыя незалежнасці Беларусі 27 ліпеня. Вось гэтую дату таксама можна разглядаць, і некаторы час яна і была датай вось нашай незалежнасці. То есть, в прынцыпе, як бы альтэрнатывы ёсць, но, на мой погляд, дата 3 ліпеня, чым яна знамінальная, да, чаму менавіта яна перш за ўсё можа прэтэндаваць на тое, каб быць галоўным дзяржаўным святам для нашай краіны. Гэта дзень вызвалення Беларусі. Так, і без вызвалення Беларусі наврад ці можна было б гаварыць пра нашу дзяржаўнасць, таму што без гэтага нацысцкі акупацыйны рэжым прывёў бы да проста знішчэння беларусаў як этнаса. Нема этнаса, ну пра якую дзяржаўнасць тады можна было б гаварыць, пра якую незалежнасць, пра існаванне якой беларускай дзяржавы. Таму абгрунтаванне падставы лічыць менавіта 3 ліпеня днём незалежнасці нашай краіны безумоўна вельмі важкі. То есть тут гаворка ідзе не аб канкрэтна нейкай гістарычнай падзеі, якая была б звязана непасрэдна з незалежнасцю, а некай сімвалічнай абзначымасці, хутчэй за ўсё, абзначымасці таго, што адбылося, аб вызваленні Беларусі, аб выратаванні, па сутнасці, беларускага народа ад генацыда, ад знішчэння. А адсюль ужо прамая дарога да таго, каб будаваць сваю нацыянальную дзяржаву. Няма этнаса, няма дзяржавы. Дзякуй, шановны Миколай Николаевич, за тое, што вы знайшлі час у сваім вельмі, так сказать, шчыльным графіку для таго, каб мы здолелі разглядзець яшчэ адзін этап нашай гісторыі і важнае пытанне нашай гісторыі. І вельмі спадзяюся, што у вас яшчэ будзе такая магчымасць паўдзельнічаць у размове о розных аспектах нашай непростай гісторыі. Дзякуй, Станіслав Ілліч, вам за запрашэнне. Всяго добрага. Сёння Беларусь займае належнае месца ў сусветнай сістэме міжнародных адносін, але як і любая дзяржава сутыкаецца з новымі і новымі выклікамі. Гісторыя вучыць нас, што няма гарантыі захавання незалежнасці заўсёды. Всё залежыць ад грамадства. І перад намі ляжыць велізарнейшая адказнасць за нашу будучыню. Тая ж гісторыя вучыць нас, што калі мы памятаем свае карані, калі мы адчуваем гонар за сваё мінулае, калі мы захоўваем гістарычную спадчыну, Беларусь застанецца незалежнай назаўсёды.